Хочаце, здзіўлю? Ох, Тимох, боюся, нічога не выйдзе. За столькі перадач мы такога наслухаліся. Ну, давайте паспрабую. Ці ведаеце вы, што Францыск Скарына на самой справе не быў першадрукаром? Бляха-муха. Дня няма. Валер'янкі мне, валер'янкі! Мы ўсе называем яго першадрукаром, бо Скарына пераклаў і першы надрукаваў Біблію па-славянску. Але гэта не зусім так. Першым чалавекам, які надрукаваў Біблію славянскай мовай, быў кракаўскі мешчанін Швайпольд Фіёль. А божачкі, яшчэ імя такое страшнае ў гэтага падступніка. Я пачынаю нервавацца, а я не люблю нервавацца. Ну, гісторыя часам робіць балюча. Але тэма ў нас сёння вельмі важная. Першы сезон «Вусаў Скарыны» мы распачыналі з гісторыі пра вусы нашага першадрукара Францыска Скарыны, а таксама пра ягоныя менеджерскія таленты і піар-тэхналогіі. Таму другі сезон перадачы мы вырашылі замкнуць тэмай, якая непасрэдна і праславіла слаўнага сына полацкай зямлі, тэмай кнігадрукавання. Хопіць пісаць рукапісы, трэба пераходзіць у новую эпоху. Тут ёсць пра што пагаварыць. Давайте спачатку агулам разбяромся, адкуль пачалося кнігадрукаванне. Друкавання кніг. А вось і не. Пачалося ўсё хутчэй за ўсё з тканіны. Адбіткі на тканінах з дапамогай розных выразаных формаў рабілі яшчэ да новай эры ў старажытным Рыме і ў Кітаі. Друкаваць жа літары, а не малюнкі. Першымі дадумаліся ў Карэі і ў Кітаі дзесьці ў 600-700-х гадах ужо нашай эры. Кітайцы ў тыя часы шмат чаго вынаходзілі, але мала пра што распавядалі іншаму свету. Таму ў Еўропе кнігадрукаванне давялося выдумляць наноў. О, аказваецца, быў час, калі Кітай не капіраваў, а сам нешта вынаходзіў. Так, былі такія часы. Самым старым друкаваным тэкстам на сёння лічыцца алмазная сутра Дуньхуан 868 года выпуску. Гэта будыйская літаратура, якая распаўсюджвалася ў Кітаі. Паглядзіце, тут ёсць і малюнак, і тэкст. І што цікава, усё разам, і малюнак, і тэкст зроблены адным штампам. Гэта адзін штамп выразаны на вялікай дошцы. Такая тэхніка называецца ксілаграфія. У Еўропу ксілаграфія прыйшла значна пазней, стагоддзя можа ў 13-м, хаця б тут дадзеныя блытаюцца. Ну і няясна адкуль прыйшла, ці то самі прыдумалі, ці то падгледзелі ў Кітай. Сунь Яцен вам, Джекі Чан вам, а вам Хуавейшкі, карацей. Так, кажуць, гэта тэхналогія аналагаў нет. Ну, праверым, што гэта за ксілаграфія такая. Ну, сёння мы ў вас укралі, а праз 500 гадоў і вы ў нас зможаце. Як гаворыцца, кругаварот тэхналогій. Мировая эканоміка, як-ніяк. Мао Цзэдун, дружба навек. А я пайшоў. Першыя вядомыя нам еўрапейскія ксілаграфіі адносяцца да пачатку 15 стагоддзя. Вось прыклад адной з такіх выяў. Святы Хрыстафор. Як бачыце, тут ёсць і тэкст, і малюнак, але ўсё гэта зноўку ж адзін штамп, які выразалі на дрэве і пасля прыклалі да паперы. Чакай, дык кнігадрукаванне не гэны на Г прыдумаў? Гутенберг. Ну так, Гутенберг, дык што ён нічога не прыдумляў? І тут падман. А вось давайте цяпер пагаворым пра Іаганна Гутенберга. Гутенберг жыў у сярэдзіне 15 стагоддзя ў нямецкім горадзе Майнц і займаўся шліфоўкай паўкаштоўных камянёў, а таксама вытворчасцю люстэркаў. І вось у нейкі момант ён зацікавіўся тэмай кнігадрукавання. Чаму ён гэта зрабіў і як дайшоў да такога жыцця, мы не ведаем. Але агульную логіку зразумець можна. Друкаваць тэкст на паперы вельмі зручна. Ну, шлёпнуў адзін раз, і ў цябе цэлая старонка тэксту. Але выразаць літаркі цэлай старонкі тэкста на адной дошцы – гэта неверагодна доўгая і складаная работа. І з гэтым трэба было нешта рабіць. Закончыў. Цэлы месяц сядзеў над гэтай табліцай. In nomine Patris
et filii, et spiritus. Альберт, спиритус пишется праз юс чи праз ос? Раз из, ты что? А, я написал праз ос! Да что ж такое? Столько працы сошло! И все дарма. Глянь, разлетелась таблица на особные литеры. Особные литеры? Эврика! Особные литеры! Альберт, ляці па спиритус! І тады Гутенберг прыдумаў, што калі выразаць не цэлую старонку, а літары і словы паасобку і збіраць старонку з гэтых літар, то атрымаецца значна хутчэй. Ён прыдумаў рухомыя наборы літар. І гэта ўсё. Дядька проста пачаў складваць словы з літарак і цяпер лічыцца адным з важнейшых людзей у гісторыі? Людзі, я вот што скажу. З вас нічога толковага не будзе. Ну гэта нам цяпер падаецца, што прыдумаць рухомыя літары было проста. Але гэта не так. Наколькі мы разумеем, Гутенберг некалькі год актыўна эксперыментаваў з новай тэхналогіяй, выпрабоўваў розныя падыходы. Ён набраў пазык і працаваў з невялікай камандай у поўнай сакрэтнасці, бо праблем, якіх трэба было вырашыць, было вельмі шмат. Трэба было зразумець, з якога сплаву рабіць літары, як іх мацаваць, каб яны не распаўзаліся, як зручна іх набіраць. Гутенбергу нават атраман давялося прыдумляць новы, бо чарніла, якія выкарыстоўваліся для ксілаграфіі, не падыходзілі. Па выніку, у 1450-х гадах Гутенберг усё ж запусціў сваю друкарню і надрукаваў там шэраг рэлігійных твораў, а таксама пэўны набор свецкіх, бо трэба было зарабляць грошы. Дарэчы, нягледзячы на сваё выбітнае вынаходніцтва, аддаць пазыкі Гутенберг так і не змог, з-за чаго яго было шмат праблемаў. Таму шлях першавынаходніка быў вельмі і вельмі няпросты. Кто там? А, рахунки за минулый месяц принесли. Ну, так, дровы, лучина, свечи, у тым 3 лавандовые, 8 ванильных, ага, куртызанки. Чекайте, а чему куртызанки? А, яны у нас подметали. Мыццё коней, вывоз гною. Кольки? Не, послухайте, целый месяц друковаю, столько не заробил. Дык я в минусе. Фух. Ты, можа, ну іх нафиг, гэтае вынаходніцтва. Ах, пойду. О, у піраты пойду. Але ў гісторыю ён патрапіў. Нягледзячы на пэўныя дыскусіі, большасць даследчыкаў на сёння пагаджаецца, што менавіта Гутенберг прыдумаў гэтыя рухомыя наборы літар. І гэта вельмі важнае вынаходніцтва. Адзінае, што гісторыкі да сённяшняга дня спрачаюцца, для чаго ён гэта зрабіў. Ці меў толькі меркантыльны інтарэс, ці меў нейкую высакародную місію. Зрэшты, такія ж пытанні задаюцца і да дзейнасці Францыска Скарына. Дарэчы, дык а што са Скарынам і з тым другім? Ці першым, як яго там Польтам, Фіёльтам? Швайпольт Фіёль. Шансаў, што вы запомніце гэтае прозвішча, няшмат, але саму гісторыю мусіце ведаць. Вынаходніцтва Гутенберга вельмі хутка разышлося па ўсёй Еўропе. Ужо праз 30 год, у 1480-х, ва ўсіх краінах Еўропы былі свае друкарні. Справа гэта была рызыкоўная, але ў перспектыве вельмі прыбытковая, таму ёй цікавілася ўсё больш і больш людзей. Але ўсе гэтыя друкарні выпускалі кнігі на лаціне, а таму мелі толькі лацінскія шрыфты. А вось кірыліцай доўгі час нічога не было. Вось жа, першы вядомы нам друкаваны тэкст на царкоўна-славянскай мове зрабіў кракаўскі мешчанін Швайпольт Фіёль. І гэта вельмі дзіўная і заблытаная гісторыя. Мяркуйце самі. Тимох, у цябе ўсё заблытанае, так што не кажы. Это не я, это гісторыя такая. 1480-е гады. У Кракаве жыве мешчанін Швайпольт Фіёль. Хутчэй за ўсё немец па паходжанню. Ён уваходзіў у цэх майстроў залатой справы і, наколькі мы разумеем, цікавіўся рознымі вынаходніцтвамі.
потому что у 1489 годзе король і вялікі князь Казімір выдаў яму прывілей на ягонае вынаходніцтва машыны па адпампоўцы вады з шахтаў. Вакол Кракава тады шмат розных шахтаў было. І ў тым жа годзе мы ведаем, што Фіёль замаўляе ў майстроў набор кірылічных літар, купляе шмат паперы і засноўвае друкарню. То ў гэтай друкарні цягам наступных 3 год выходзяць 4 кнігі царкоўна-славянскай мовай. Першы быў «Актоіх» альбо «Восьмигласнік», зборнік рэлігійных літургічных песень і малітваў. Восьмигласник ты же ж мой, восьмигласник дорогий. Чаму паспяховы вынаходнік перакінуўся з бізнесу на кірылічнае кнігадрукаванне, зусім не ясна. Глыбока каталіцкі Кракаў, мякка кажучы, не тое месца, дзе можна зарабіць на такой прадукцыі. І Фіёль не мог не разумець, што накліча на сябе праблемы. Каталіцкія клірыкі прынялі выданне праваслаўнай літаратуры ў Кракаве як выклік і пачалі супраць Фіёля ганенне, бо гэта ерэтызм нейкі. Па выніку чаго праз 4 гады друкар вымушаны быў згарнуцца. Для чаго гэта было яму? Можна падысці з іншага боку. У Швайпольта быў замоўца. Гэта быў вельмі заможны купец і гаспадар шахтаў Ян Турзо. Можа быць, гэта яго ідэя была па выданні праваслаўнай літаратуры. Але Турзо паходзіць з вельмі багатага старадаўняга венгерскага роду. Бізнес ён рабіў збольшага ў Нямецчыне. На што Турзо была праваслаўная літаратура, таксама таямніца. Але факт застаецца фактам. Немец і венгры ў Кракаве першымі пачалі друкаваць кнігі па-славянску. Прыблізна ў тыя гады, калі ў слаўным горадзе Полацку у пялюшках падрастаў будучы наш першы друкар Францыск Скарына. Вось жа руйнаванне міфаў. Міфы на то і патрэбныя, каб іх часам руйнаваць. Ёсць ва ўкраінскай гістарыяграфіі версія, што да гэтай справы, да друкавання кнігаў у Кракаве, меў таемнае дачыненне Канстанцін Астрожскі, праваслаўны магнат. Але гэта толькі гіпотэза без грунтоўных пацверджанняў, а мы такія гіпотэзы не любім. Дык а Скарына што? Ён, атрымліваецца, зусім не першадрукар? Тут гледзячы з якога боку паглядзець. Глядзіце, кнігі Фіёла былі дзіўным эксперыментам і не сказаць, што атрымалі вялікае распаўсюджанне. А Скарына ж друкаваў кнігі непасрэдна для сваіх землякоў, праваслаўных, спрасціў царкоўна-славянскую мову, так, каб яна была зразумелая людзям. Ён першы пачаў друкаваць кнігі на тэрыторыі ВКЛ, на гэтых землях, і ў досыць вялікіх аб'ёмах. Карацей, ён дакладна больш сур'ёзна і маштабна паставіўся да гэтай справы. Таму цалкам можа называцца першадрукаром у нашым рэгіёне, бо менавіта ён быў першапраходцам гэтай прафесіі ў нас. Скарына, што ты там ужо ўдумаў? Ды вось, першы кнігу надрукаваў славенскім языком і рускімі літарамі. Дык друкавалі ж ужо так, у Кракаве год 20 назад. Швайпольт Фіёль, па царкоўна-славянску. Глянь ты, от жа ж немцы гэтыя. Што не прыдумаеш, а ў немцаў ужо гэта ёсць. Што ж рабіць? Ах, слухай, я прыдумаў. Фотку сваю ў Біблію уклею. О, гэтага яшчэ ніхто не рабіў. Ніхто. Толькі скажы мне, калі ласка, мне як на фотцы, з вусамі быць, ці мо без? В сэнсе? Яны ж накладныя. А гэта ўсё вельмі важна, бо кнігадрукаванне цалкам памяняла еўрапейскі культурны ландшафт. Цяпер кніг стала значна болей. І сэнс не толькі ў тым, што прасцей стала пашыраць веды. Сэнс у тым, што прасцей стала гэтыя веды запісваць. Раней, калі фіксацыя нейкай думкі патрабавала цяжкай працы перапісчыкаў, людзі шмат інфармацыі насілі проста ў галовах. Яна гублялася. Цяпер жа можна было свае думкі выкласці на паперы, і яны захоўваліся ў вечнасці ў выглядзе кніг. Не сказаць, што ўсе гэтыя думкі вартыя былі захавання ў вечнасці, але агулам працэс супольнага ўзаемаразвіцця ад гэтага моцна паскорыўся.
Таксама кнігадрукаванне моцна паўплывала на рост універсітэтаў у Еўропе, а яшчэ на развіццё гарадоў, агулаў, бо дала пачатак цэламу новаму кірунку эканомікі, спарадзіўшы прафесію друкароў. Ну, а за імі пацягнуліся млынары, бо на млынах рабілі паперу, вытворцы атраманту і там шмат-шмат чаго яшчэ. Менавіта дзякуючы кнігадрукаванню ў Еўропе пачаўся актыўны працэс развіцця нацыянальных моваў. Таму што рукапісныя кнігі пісаць на розных мовах было ўсё-ткі вельмі накладна, а вось друкаваць самае тое. Дык Скарына ж так рабіў. Малайчына! Наш Францыск Скарына са сваімі спробамі зрабіць царкоўна-славянскую мову больш зразумелай для простых людзей – это вельмі яскравы прыклад тых працэсаў. Ну, карацей, калі мы гаворым пра значэнне і ўплыў кнігадрукавання на еўрапейскую цывілізацыю, то тут за адзін раз усяго не пералічыш. А таму варта зразумець адзін просты момант. З аднаго боку, мы можам сказаць, што 1450 год у Майнцы раздзяліў гісторыю Еўропы на «да» і «пасля». Ну і гэта будзе праўдай. Але з іншага боку, ніколі нельга забываць, што ніякія вынаходніцтвы не робяцца на пустым месцы. Любыя адкрыцці вырастаюць на папярэдніх даследаваннях, эксперыментах і чыіхсьці балючых памылках. Гэта датычыцца і з'яўлення кнігадрукавання агулам і развіцця славянскай кніжнай справы. Ну, зрэшты, агулам усяго датычыцца. Памятайце пра гэта, сябры. Да сустрэчы ў новых выданнях!